Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 25 снежня ў Маскве сустрэліся ў чарговы раз кіраўнікі Беларусі і Расіі Александр Лукашенко і Владимир Путин. Вялі перамовы найперш па так званай кампенсацыі падатковага манёвра расійскага для Беларусі. Як вынікае з такіх нешматлікіх і вельмі сухіх паведамленняў па выніку гэтай сустрэчы, ні да чаго так і не дамовіліся. Чаму і што стаіць за гэтым немагчымасцю дамовіцца, мы сёння абмяркуем з дырэктарам Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў, палітолагам Арсеніем Сівіцкім. Добрый дзень, Арсеній. Зміцер, вітаю. Арсеній, давайте з самага пачатку. Вось напярэдадні гэтых перамоваў раптам з такога нейкага там чуланчыку шуфляды дасталі дамову аб саюзнай дзяржаве Беларусі і Расіі і пачалі перагортаваць, перачытаваць там гэтыя пункты гэтага пагаднення і казаць: а давайте-ка мы вот зробім гэта, гэта і гэта, паглыбім інтэграцыю. З чаго раптам? Ну, мне здаецца, тут ёсць дзве прычыны, чаму вось раптам Крэмль успомніў пра гэты праект. Справа ў тым, што зараз крамлёўскія стратэгі шукаюць, ну, скажем так, фундамент для новай сацыяльнай дамовы ці сацыяльнага кантракту з расійскім грамадствам. Справа ў тым, што вось сённяшняя дамова ці кантракт, які звычайна называецца посткрымскім кансэнсусам, ён больш не працуе. І насельніцтва, гэта паказваюць усе апошнія сацыялагічныя апытанні, Расія ўсё больш і больш надае ўвагі ўнутраным сацыяльна-эканамічным праблемам, пратэстныя настроі павялічваюцца, і гэта значыць, што трэба прапаноўваць нейкі новы сацыяльны кантракт, але ён можа быць толькі геапалітычным, таму што у расійскае кіраўніцтва сёння няма нейкай стратэгіі, як вырашаць той сацыяльна-эканамічны крызіс, з якім сёння сутыкаецца расійская дзяржава і грамадства, асабліва на фоне надыходзячага фінансава-эканамічнага крызісу. І вось першыя такія сігналы мы ўжо пабачылі на гэтым тыдні, калі нафта абвалілася ніжэй за $50 за барэль. Гэта першае пытанне. І другое пытанне — гэта так званая праблема 2024, то бок тэрмін апошні прэзідэнцтва Владимира Путина скончыцца ў 2024 годзе, і паводле Канстытуцыі Расійскай Федэрацыі Путин не можа ісці зноў на прэзідэнцкія выбары. Таму сёння абмяркоўваецца некалькі сцэнароў, якім чынам як бы працягнуць праўленне Владимира Путина, і у якасці з аднаго варыянтаў прапануецца рэанімацыя праекта саюзнай дзяржавы і пераход Владимира Путина на пасаду кіраўніка саюзнай дзяржавы после 2024 года. Гэта толькі адзін са сцэнароў, ёсць яшчэ некалькі. Гэта вось і сцэнар пераемніка, і сцэнар змены Канстытуцыі са зняццем абмежаванняў прэзідэнцкіх тэрмінаў. Гэта і стварэнне так званага інстытута калектыўнай улады дзяржаўнага савета ці дзяржаўнай рады і гэтак далей. Але вось у кантэксце гэтых дыскусій варыянт давядзення саюзнай дзяржавы да лагічнага
завяршэння і абмяркоўваецца. Таму зараз як бы і Крэмль сфармуляваў гэты ультыматум. Калі Беларусь жадае атрымліваць так званыя інтэграцыйныя субсідыі, яна павінна павысіць узровень інтэграцыі з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы. І таму як бы некаторыя крамлёўскія стратэгіі лічаць, што вось з дапамогай Беларусі, з дапамогай вось гэтай глыбокай інтэграцыі можна знайсці падставы для новага сацыяльнага кантракту з расійскім грамадствам, ну, па сутнасці, далучыць Беларусь да Расіі і прадэманстраваць новы геапалітычны поспех. Вось зараз прагучалі такія словы «далучыць Беларусь да Расіі». Тым не менш, калі паглядзець гэтую дамову аб саюзнай дзяржавы, то фактычна і параўнаць яе з дамовай аб стварэнні Еўрасаюза, то можна сказаць, што гэтая дамова, ну, нашая, спісаная з еўрасаюзаўскай дамовы. І глядзім, у Еўрасаюзе існуюць сабе спакойна дзяржавы, ёсць пасада кіраўніка Еўрасаюза, прэзідэнт ці не прэзідэнт, там па-рознаму можна назваць. Чаму там гэта працуе, а ў дадзеным выпадку саюзнай дзяржавы мы кажам пра паглынанне і мы бачым небяспеку для суверэнітэту і незалежнасці нашай краіны? Ну, таму што вельмі сур'ёзна змяніўся геапалітычны кантэкст. Усё ж такі у канцы 90-х усе краіны СНД і Беларусь таксама спадзявалася на тое, што вось Расія стала такой нармальнай дзяржавай без гэтых усіх імперыялісцкіх комплексаў, і з ёй можна выбудоўваць такія раўнапраўныя адносіны. І таму саюзная дзяржава разглядалася як такі інтэграцыйны праект, які аб'ядноўвае две суверэнныя краіны з роўнымі правамі і абавязкамі і гэтак далей. Відавочна, што з 2014 года геапалітычны кантэкст вельмі сур'ёзна змяніўся. Расія прадэманстравала, што яна збіраецца вырашаць усе пытанні ў аднабаковым парадку і прытым з дапамогай ваеннай сілы, калі гэта спатрэбіцца. І таму відавочна, што вось у гэтым кантэксце як бы разглядаць зараз саюзную дзяржаву такім ж самым чынам, як гэта было у 90-х, ну, не зусім як бы рацыянальна. І таму вось узніклі гэтыя дыскусіі наконт таго, што вось той ультыматум, які зараз фармулюе Крэмль, гэта па сутнасці інкарпарацыя Беларусі ў склад Расіі, ну, проста пад выглядам ці ў межах так званай саюзнай дзяржавы з цэнтрам у Маскве, перш за ўсё, з галоўным фінансава-эканамічным і ваенна-палітычным. Гэта першы момант. Па-другое, мы не бачылі тэкст канстытуцыйнага акта, які прапаноўваўся, напрыклад, у 90-е годы, і той, над якім сёння працуюць крамлёўскія стратэгіі. І мне здаецца, што гэты тэксты вельмі сур'ёзна будуць адрознівацца. І перш за ўсё, як бы ідэя якраз стварыць такую, ну, будзем так казаць, хутчэй такую федэратыўную дзяржаву, дзе Беларусь была б аднім з суб'ектаў федэрацыі. Таму, ну, відавочна, што вось гэты ультыматум, ён непрымальны для беларускага боку і асабліва для Александра Лукашенка. І вось тыя сустрэчы, якія адбываюцца на працягу ўжо там 2-3 гадоў, яны на самой справе пра гэта. Проста сёння Крэмль вырашыў гэта адкрыта выказаць, каб паставіць усе кропкі над «і».
Ну ўжо як бы мы разумеем, што мы знаходзімся вось у гэтым адрэзку часу паміж 2018 і 2024 годам. То бок Расія з дапамогай Беларусі будзе ў тым ліку вырашаць не толькі свае геапалітычныя праблемы, там перш за ўсё ўзмацненне свайго месца на постсавецкай прасторы у Евразіі, але таксама і свае ўнутрыпалітычныя праблемы. Учора я перапісваўся з адным такім вельмі высокапастаўленым нашым айчынным чыноўнікам, і на маю прапанову паўдзельнічаць вось у нашай сённяшняй размове ён адказаў так, што суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны гэта да такой ступені непарушныя крытэрыі, якія абмяркоўваць нават нельга і казаць пра нейкую там пагрозу суверэнітэту і гэтак далей. Гэтыя размовы нават шкодныя на сённяшні дзень. Ці сапраўды шкодна нам сёння казаць пра нейкія бачныя ці небачныя пагрозы суверэнітэту ў сувязі з гэтымі размовамі, перамовамі, заявамі там розных расійскіх чыноўнікаў, пачынаючы ад Козака, Мядзведзева, там Сілуянова і так далей? Ну, безумоўна, трэба не проста гаварыць пра тое, што гэта шкодна. Трэба аналізаваць усе магчымыя рызыкі, якія сыходзяць перш за ўсё з усходняга накірунку, таму што відавочна, што пачынаючы з 2015 года Расія даволі сур'ёзна цісне на Беларусь і цісне не проста ў інфармацыйнай прасторы, але гэта і эканамічны, і палітычны, нават ваенны ціск. І як бы не бачыць гэтага і пра гэта не казаць, я бы наадварот казаў, што вось гэта шкодна. Але гэта як бы афіцыйныя асобы, там яны часам абмежаваны у такіх сваіх публічных каментарах. Мы перш за ўсё аналітыкі, і мы павінны разглядаць вельмі розныя сцэнары. І скажем так, што тое, што зараз адбываецца, для нас ужо было відавочна ў 15-16 годзе, калі Расія даслала першыя сігналы, што па сутнасці яна выходзіць з саюзнай дамовы з Беларусю, яна пераглядае характар гэтай дамовы, і гэта ўжо тады адбівалася на скарачэнні так званых інтэграцыйных субсідый, па-першае, а па-другое, Расія пачала змяншаць узровень залежнасці ва ўсіх сферах ад Беларусі, у транзітнай, у ваенна-палітычнай, у ваенна-тэхнічнай і нават у эканамічнай праз гэтыя праграмы імпартазамяшкання. Таму і гэта ўжо было відаць у 15-16 годзе. Добра, што зараз там у тым ліку ўжо і Александр Лукашенко так адкрыта кажа пра небяспеку з боку нашага галоўнага стратэгічнага хаўрусніка. І размова ідзе пра тое, што не хочуць яны, каб мы былі братамі, будзем партнёрамі. Мы перарвемся на невялічкую паўзу, 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Пасля гэтага працягнем размову з Арсеніем Сівіцкім, прааналізуем вынік сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна ў Маскве.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння следчы камітэт Беларусі паведаміў пра завяршэнне расследавання крымінальнай справы аб выбуху на скідальскай цукроўні у лютым 2017-го. З улікам аналізу фактычных звестак прад'яўленыя абвінавачанні ў службовай халатнасці галоўнаму інжынеру, начальніку цэху гатовай прадукцыі, ягонаму намесніку. У выніку здарэння, якое забрала 4 чалавечыя жыцці, прадпрыемству нанесеныя страты больш за 500 000 рублёў. Крымінальная справа пайшла ў суд. Нагадаю, што 25 лютага 2017 года у начную змену на скідальскай цукроўні, якая цалкам належыць дзяржаве, адбыўся выбух, пацярпелі 4 супрацоўніцы, яны загінулі. Беларусь ды Расія аб'ядналі сістэмы электроннай сертыфікацыі гатовай прадукцыі, якая ідзе наўпрост у крамы. Гэта тычыцца неперапрацаваных прадуктаў жывёлагадоўлі, сурога мяса, малака і рыбы. Як адзначае Беларусь-1, цяпер рух беларускіх кілбас, кефіру, алею, малака і глазураваных сыркоў можа прасачыць ад поля да прылаўка. Нацыянальны банк ад 20 снежня накладам у 1000 штук выпусціў у зварот срэбную памятную манету «Год свінні» серыі «Кітайскі каляндар». Намінат у 20 рублёў. Заўтра ў чацвер 27 снежня ў Беларусі мокры снег і дождж, пераважна на захадзе нашай краіны, вецер з парывамі да 14 метраў на секунду. Тэмпература паветра цягам сутак будзе вагацца ад -9 ўначы да +5 ў дзень. І сіноптыкі кажуць, што наўрад ці варта чакаць белага снежнага новага году. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з палітолагам Арсеніем Сівіцкім працягваем абмяркоўваць і падводзіць вынікі сустрэчы ў Маскве 25 снежня Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Арсеній, калі я не памыляюся, са жніўня бягучага года гэта ўжо 4-я сустрэча кіраўнікоў Беларусі і Расіі. І 4-я сустрэча, от судзячы па выніках, выбачаючы за тавталогію, безвыніковая. Чаму? Мне здаецца, што гэта такая стратэгія зараз Крамля у дачыненні да Беларусі. Яны, будем так казаць, не ідуць адкрыта на рытарычным узроўні на абвастрэнне адносінаў, пры гэтым, што рэальна яны па сутнасці толькі павялічваюць ціск на беларускае кіраўніцтва. І таму, хутчэй за ўсё, трэба чакаць, што мы будзем сведкамі яшчэ некалькі такіх сустрэч у наступным годзе, якія таксама застануцца безвыніковымі. Калі я не памыляюся, ўжо праанансаваная сустрэча яшчэ да Новага года. Будзе яшчэ да Новага года, праз некалькі дзён, але я б не чакаў, што яна прынясе нейкія вынікі. Чаму? Таму што мы ўжо бачылі і ў 2016 і ў 2017, што нават калі Александр Лукашенко і Владзімір Пуцін аб чымсьці дамаўляліся, усё роўна новыя канфлікты ўзнікалі праз пэўны час. І мне здаецца, што нават калі там нейкія дамоўленасці кампрамісныя будуць дасягнуты падчас наступнай сустрэчы перад Новым годам, то існуе малы шанец, што яны будуць выконвацца ўжо ў наступным годзе. Чаму? Калі мы кажам пра гэтыя нафтагазавыя пытанні, то ёсць такая залежнасць паміж валацільнасцю, так званай валацільнасцю ці нестабільнасцю коштаў на нафту і новымі крызісамі нафтагазавымі ў адносінах паміж Беларусію і Расіяй. Мы бачым, што нафта ўжо ніжэй за $50, хаця
усе планавалі, што яна затрымаецца дзесьці на ўзроўні 60. І гэта самая галоўная эканамічная прычына, чаму усе дамоўленасці ў наступным годзе будуць перагледжаны. Гэта першае. Па-другое, гэта таксама ўжо такі стыль. Як бы Крэмль можа себе дазволіць парушыць любыя дамовы, якія ён заключыў з Беларусію. Гэта было ўжо некалькі разоў за апошнія годы, асабліва калі вось паглядзець на пытанне супрацоўніцтва ў нафтагазавай сферы ці у пытаннях не паставак сельскагаспадарчай прадукцыі, то бок канфлікты ўзнікаюць амаль кожны тыдзень. Таму я бы сказаў, што хутчэй за ўсё гэта проста такі стыль перамоў, які на самой справе стратэгічна не прывядзе да нейкіх сур'ёзных вынікаў, таму што перш за ўсё Расія зараз вырашае свае ўнутраныя праблемы, і вырашаць яна збіраецца за кошт Беларусі, і хутчэй за ўсё яна нават не збіраецца нічога Беларусі за гэта плаціць. Арсеній, уявім сабе, што, як вот вы і сказалі, і наступныя перамовы ні да чаго такога сур'ёзнага станоўчага для нас не прывядуць. Тым больш, што была там гэтая нарада ў Лукашэнкі ці не была, пра тое, што стаяць да апошняга за суверэнітэт і незалежнасць, але бачна па настроях і беларускіх чыноўнікаў, і самого Александра Рыгоровича, што не здаць, не хоча ён как бы губляць уладу і становіцца нейкім там віцэ-прэзідэнтам саюзнай дзяржавы. Безумоўна. З гэтай нагоды ўжо была ўзгадана, што ўсё ж такі ў 19 годзе пачнецца электаральная кампанія ў Беларусі. Ці можа Крэмль, убачыўшы такую непахісную, непарушную пазіцыю Мінска, што не здаваць суверэнітэт і незалежнасці ні на сантыметр, як кажуць, падчас электаральнай кампаніі прэзідэнцкіх выбараў рашыцца на нейкі такі радыкальны крок па змене кіраўніцтва Беларусі? Так, я цалкам згоден, што як бы вось гэтая негатыўная дынаміка перамоў з Расіяй, яна вельмі сур'ёзна можа скарэктаваць электаральную кампанію ці тэрміны правядзення электаральных кампаній у Беларусі. І хутчэй за ўсё як бы нават могуць паўплываць такім чынам, што і прэзідэнцкія выбары будуць раней. Там у наступным годзе, напрыклад, а не ў 2020, як гэта як бы пакуль што плануецца. Гэта першы момант. Другі момант, сапраўды Беларусь і асабіста Александр Лукашенко не збіраецца здаваць суверэнітэт, і гэта відна па таму рашэнню, якое ўсё ж такі было прынята падчас учорашняй сустрэчы. Гэта стварэнне гэтай групы па вывучэнню групы, так, перспектыў больш глыбокай інтэграцыі. Як кажуць, у любой незразумелай сітуацыі стварай працоўную групу. Як бы добра, што вось да гэтага дамовіліся, мабыць, на наступнай сустрэчы праз некалькі дзён яны зацвердзяць нейкае палажэнне аб гэтай групе. І вось на гэтым усё скончыцца, але відавочна, што у гэтых умовах Беларусь будзе вымушана вельмі сур'ёзна дыверсіфікаваць сваю знешнюю палітыку і эканамічныя сувязі. Перш за ўсё, як бы дамагаючыся такіх глыбокіх адносін з заходнімі краінамі і ўзмацненнем як бы прысутнасці Кітая ў Беларусі. І гэта, безумоўна, будзе выклікаць непакой у Крамлі, і па сутнасці будзе ствараць дадатковыя падставы для таго, чтобы умяшацца ва ўнутраныя справы. І гэта ўмешальніцтва можа
праходзіць па некалькім сцэнарам. Ну, першы гэта вось як бы такі радыкальны ціск, там, калі і з эканамічнага пункту гледжання, военно-палітычнага, інфармацыйнага, ну, гэта такі сцэнар шантажу. Ці гэта намаганне падштурхнуць беларускае кіраўніцтва да таго, каб яно зрабіла нейкі крок непрымальны для нашых заходніх ці кітайскіх партнераў. Ну, мы ведаем, што у арсенале расійскай знешняй палітыкі ёсць іншыя інструменты. Гэта і як бы такія сілавыя варыянты, там, пачынаючы ад змены рэжыму, як кажуць на захадзе, рэжым change, ну і канчаючы такімі ўжо апакаліптычнымі варыянтамі, як вось там, ну, нейкая аперацыя, як крымская, напрыклад, ці дэстабілізацыя, па прыкладу, Донбасу, але гэта пакуль што, мне здаецца, гэта такі самы радыкальны сцэнар, да якога рыхтуюцца, але ён зараз не асноўны у адносінах паміж Расіяй і Беларусю. Калі там у Крамлі палічуць, што сапраўды заўтра яны страцяць уплыў на Беларусь, і Беларусь пачне пераарыентацыю сваёй знешняй палітыцы на уступленне ў НАТО і Еўразвяз, тады так, гэты сцэнар будзе актываваны. Але мне падаецца, што пакуль што вось ёсць две такіх опцыі. Першая опцыя з дапамогай ціску, дамагчыся стратэгічных саступак, якія падрывалі суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Гэта можа быць праз гэтую глыбокую інтэграцыю з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы, ці праз змяшчэнне расійскай ваеннай базы, ці вось гэта такое умяшальніцтва ўжо ўнутрапалітычныя працэсы, там, рэжым change, ці там каляровая рэвалюцыя, якую расейцы таксама умеюць рабіць, ці номенклатурны пераварот. Таму, ну, як бы, на жаль, у Расіі ёсць усе сродкі для таго, каб гэтыя варыянты рэалізаваць. Але, ну, гэта было відавочна яшчэ некалькі гадоў таму, што Расія будзе паводзіць сябе даволі жорстка ў дачыненні да Беларусі. Нам пашанцавала, што частка ўвагі была адцягнута Сірыяй, але ў Сірыі як бы вайна амаль скончылася, таму ў Расіі зараз ёсць больш сродкаў, рэсурсаў дзеля таго, каб вырашыць самую галоўную сваю стратэгічную задачу. Гэта ўмацаванне кантроля на постсавецкай прасторы і ўзмацненне свайго ўплыву, перш за ўсё, у Беларусі. Я пачытаў такія меркаванні наконт усяго, што адбывалася, і вынікаў таго, што адбывалася ў Маскве. І адно з іх гучала так: да наступнай сустрэчы з Пуцінам, якая, можа быць, будзе праз некалькі дзён, Лукашенко эмацыйна і маральна выгарыць і ўжо будзе, ну, гатовы да нейкіх саступак. Як ты лічыш, ці магчыма такое, і якія гэта могуць быць саступкі? Ўсё ж такі там, я не ведаю, там нейкая сумесная, можа быць, там пусціць на мяжу беларускую, там, польскую, расійскіх там памежнікаў, мытнікаў, ці гэта там стварэнне адзінай валюты, ці гэта яшчэ там нешта, ці, можа быць, там даць нарэшце згоду на тое, каб была тут расійская база, ну, вот гэты авіаполк, каб размясціўся. Вот што гэта можа быць? Ну, мне здаецца, што калі будуць пэўныя саступкі, то гэта такія саступкі, якія не падрываюць вось гэты суверэнітэт і незалежнасць. Там, ну, мы можам казаць, напрыклад, пра гарманізацыю акцызнай палітыкі, чаго, напрыклад, намагаюцца нашы расійскія партнеры, як зараз ужо кажуць,
Таму ну тым больш што хутчэй за ўсё як бы вось пытанне кампенсацыі якраз завязана на вось гарманізацыю акцызных палітыкаў палітык, таму што ну, вось, згодна з гэтым падаткавым манёўрам як бы прадугледжаны такія механізмы кампенсацыі ці субсідый для расійскіх для расійскіх НПЗ. І гэта так званы механізм адмоўнага акцызу, і то бок ну хутчэй за ўсё вось калі тут і могуць быць саступкі, то хутчэй вось у гэтай сферы. Я лічу, што беларускі бок не пойдзе на тое, каб размяшчаць там расійскіх і памежнікаў і мытнікаў, а тым больш расійскую ваенную базу на сваёй тэрыторыі, бо гэта безумоўна гэта ўсё выключыць вельмі адмоўныя наступствы для Беларусі. Ну, перш за ўсё з пункту гледжання міжнароднага пазіцавання. Арсеній, на заканчэнне, ўсё ж такі, калі казаць пра гэтую паглыбленую інтэграцыю, нават пакуль не заходзіць да там пытання паглынання, уваходжання і гэтак далей, нават это паглыбленая інтэграцыя, ці не стварае яна пагрозу таго, што мы трапім пад тыя ж самыя санкцыі, пад якімі зараз знаходіцца Расія? Ці не будуць супраць нас там перакрытыя нам доступы да заходніх тэхналогій, што зараз мае Расія, і гэтак далей? Вот гэты санкцыённы пакет, мы пад яго трапляем у выніку інтэграцыі? Ну так, сапраўды. І ну, калі, напрыклад, нават мы вядзем гаворку пра не толькі пра ваенна-палітычную інтэграцыю, бо тут 100% мы патрапім пад гэтыя санкцыі, але ў тым ліку, калі мы кажам пра прамысловую інтэграцыю, вось давайте пагаворым пра гэтыя 4 інтэграцыйныя праекты: МАЗ-КамАЗ, Пеленг Роскосмас, Гродно Азот Газпром і нейкі там яшчэ МЗКТ Алмаз Антей. Як бы усе расійскія кампаніі з гэтага спісу, яны знаходзяцца пад санкцыямі, і калі мы там ствараем гэтыя аб'яднаныя карпорацыі, мы аўтаматычна трапляем у санкцыйныя спісы. То бок, ну, таму мне здаецца, што вось гэтая глыбокая інтэграцыя, яна немагчыма, па-першае, з-за суб'ектыўных прычын. Беларусь не збіраецца такім чынам інтэгравацца з Расіяй, каб страціць свой суверэнітэт і незалежнасць, а там, дзе мы маглі б тактычна інтэгравацца, там у прамысловасці, перш за ўсё там, ну, у іншых сектарах, гэта ўсё роўна аўтаматычна прывядзе нас да таго, калі мы апынемся ў гэтых санкцыйных лістах, спісах. То бок, ну, па сутнасці мы тут вельмі абмежаваны. Дзякуй вялікі. Ну, будзем спадзявацца, што пад гэтыя кліны і клінцы мы не патрапім. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. О 15-й гадзіне у нас у гасцях выдавец кнігі Андрэя Горвата Іван Кобзік. Паслухайце гісторыю пра тое, як угаварвалі Горвата выдаць свае фэйсбучныя гісторыі ў выглядзе кнігі. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё.